Прывітанне, даражэнькія. Сёння я пачынаю чытанку чарговага рамана Сергея Пісецкага «Багам ночы роўныя». Чаму менавіта гэта? Ты ведаеце, чытаючы гэты раман, ты пачынаеш разумець, што ў параўнанні з тым, як было ў нас в Беларусі тады і цяпер, па сутнасці мала што змянілася. Змяніліся тэхналогіі, крыху лепшы стаў дабрабыт, але па сутнасці падыходы да людзей, то, як працуе сістэма, нічого не памянялася. Вельмі будзеце ўражаныя, калі зможаце паслухаць не толькі першую частку, а і далей. Таму што, само сабой, не з самай першай часткі пачне это быць яскрава бачна. И это не я буду рассказывать. Это человек, который жил 100 годов тому. Вельмі выдатны беларус. Прикольно, апошнім часам я чую выказванне, што мяне параўноўваць пачынаюць з ім, як быццам я адзін псіхатып. Ну, это, конечно, вельмі прыемна, але, як па мне, не зусім праўда. Хаця, што ж, даражэнькія, Сергей Пісецкі, «Багам ночы роўныя», першая частка. Поехали! Незнаёмай мне няўрымслівай Анамары Лессер, як даніну магутнасці яе духу, прысвячаю гэтую аповесць. Абрыдла уважаць быдла за нябыдла. Норвід. Пакінь надзею всяк сюды увайшоўшы. Данте. Прамовіць граніт не прамовяць людзі. Ян Каспяровіч з Нізінаў. Справаздача агентавай веткі. Берасце 18 красавіка 1923 года. Начальніку управы нумар 6 другога аддзелу генеральнага штабу агента 13Б. Справаздача. 5 красавіка 1923 года пасля паступлення на выведчую службу я атрымаў наступнае пробнае заданне. Першае. Перайсці мяжу на ўчастку 29-го памежнага батальёну до 10 красавіка гэтага года. Другое. Праз Менск даехаць да Бабруйску. Трэцяе. У Бабруйску даследаваць стан крэпасці і казармаў. Чацвёртае. Даведацца, якія вайсковыя фармаванні дыслякаваныя ў Бабруйску, нумары палкоў, прозвішчы афіцэраў. 5. Настроі салдатаў, вышкаленне, узбраенне, матэрыяльнае забеспячэнне, па меры магчымасці падмацаваць сабраныя звесткі дакументамі. 6. Вярнуцца праз адвольны адцінак мяжы да 15 красавіка гэтага году. На выкананне спробнага задання мне быў дадзены 10-дзённы тэрмін і патрэбныя матэрыяльныя сродкі. 9 красавіка гэтага года о 22 гадзіне я перайшоў мяжу на адцінку 29-го памежнага батальёну паміж памежнымі слупамі 607 і 608 насупраць вёскі Дукаты. Выйшаў на наспу разабранага чыгуначнага шляху і, ідучы ўздоўж яго, накіраваўся на ўсход. У Менск прыйшоў 10 красавіка гэтага года. У Бабруйск прыехаў 11 красавіка гэтага года. Адразу скіраваўся штаб 8-й пяхотнай дывізіі. Вайсці ўнутро не змог, бо трэба было ўзяць пропуск у камендатуры. А ў мяне не было добрых дакументаў. Тады пайшоў да крэпасці. Крэпасць цалкам занядбаная, казармы ўсё больш руйнуюцца. Некаторыя будынкі у менш-больш добрым стане, занятыя вайскоўцамі, а іншыя стаяць без шыпаў і дзвярэй. У Бабруйску дыслякуецца 8-я пяхотная дывізія ДП, якая належыць да 5-го корпусу Магілёў. У склад 8-й пяхотнай дывізіі ўваходзяць 3 пяхотныя палкі ПП і кавалерыйскі полк КП. Нумары ПП 21, 22, 23. Полк 23 цяпер размешчаны ў Рагачове.
Штаб і камендатура 8 ПД знаходзяцца не ў крэпасці, а ў цэнтры месца, каля будынку тэатру. З асабістых размоваў з салдатамі, з падслуханых размоў і з уласных назіранняў я зрабіў наступныя высновы, што да 5 пунктаў задання. Першае. Настроі салдатаў пессімістычныя. Вайсковую службу ўважаюць за непазбежнае зло. Да ўладаў і начальства не маюць ані прыхільнасці, ані даверу. Насупраць адчуваецца зняхвочанасць і крытыцызм. Палітычныя пытанні салдатам ужо абрыдлі. Палітрукоў высмейваюць і ненавідзяць. Салдаты абыякавыя да ўсяго. Я не заўважыў гэтак уласцівых маладым салдатам жартаў і грубых досціпаў. Яны панурыя, злыя, раздражнёныя. Мяркую, што гэта вынікае не толькі з-за неахвочанасці да вайсковай службы, колькі з агульнай прыгнечанасці грамадзянаў саветаў і з клопату пра роспачны лёс пакінутых сем'яў. 2. Што тычыцца вывучкі салдатаў, то лічу яе цалкам незадавальняючай. Інструктары ставяцца да службы легкадумна, а салдаты ўспрымаюць практыкаванні як жаданне ім дакучыць. Вайсковай дысцыпліны, у добрым значэнні гэтае слова, няма. Не відаць салдацкай бадзёрасці, спрыту, добрай выпраўкі. Нават сярджанты выглядаюць як толькі што пераапранутыя ў вайсковыя мундзіры цывільныя. Ходзяць расхрастаныя, млявыя, заспаныя. 3. Салдаты ўзброеныя старымі расейскімі вінтоўкамі. Я заўважыў, што пра зброю яны не дбаюць. Бачыў шмат заржавелых карабінаў. Рамяні пераважна з тканіны. Даследаваць стан мабілізацыйных рэзерваў з-за недастачы часу не змог. 4. На харчаванне салдаты не скардзяцца. Я нават заўважыў, што яны задаволеныя. Калі ўлічыць голад у вёсках і гарадах, дык гэта зразумела. Салдаты атрымліваюць штомесяц 7 рублёў заробку, афіцэры ад 60 рублёў і больш. Салдацкая уніформа неаднолькавая, нават у адной роце. Некаторыя маюць прыстойныя мундзіры і боты. Іншыя ходзяць у зношаных. На другі дзень побыту ў Бабруйску мне ўдалося завесці знаёмства з адным сяржантам, які служыць у штабе 8 ПП. Даведаўшыся, што ён паходзіць з Ростова-на-Доне, я зрабіў выгляд, што я яго зямляк, і пазнаёміўся з ім бліжэй. Запрасіў яго на самагонку. А пасля, калі ён падпіў, прызнаўся яму, маўляў, я член арганізацыі «Воля народу», якая змагаецца за змену ладу і ўсталяванне сапраўднай свабоды. Ён цалкам мне паверыў і нават папрасіў прыняць яго в арганізацыю. Я зрабіў наступнае. Даў яму трохі грошай і загадаў зрабіць падрабязны спіс афіцэраў 8 ПД, бо арганізацыя хоча знайсці сярод іх прыхільнікаў. Ён сказаў, што ахвотна гэта зробіць у штабе. Я сказаў, каб ён пазначыў крыжыкамі прозвішчы афіцэраў, незадаволеных уладамі. Праз дзень Н прынёс мне 2 загады штабу 8 ПД, 6 загадаў камандзіра 21 ПП і поўны спіс афіцэраў. Мяне здзівіла, што ён пазначыў крыжыкамі больш за 80% афіцэраў. Аднак Н пераконваў мяне, што гэта насамрэч незадаволеныя. Праз дзень я развітаўся з Н, паабяцаўшы неўзабаве з ім спаткацца. Н уручыў мне ліст да земляка ў Менску, які служыць у 10 ПП 4-й Смаленскай дывізіі. Н прасіў, каб я яго прыняў у волю народу. З гэтага ліста я не скарыстаўся, бо маё заданне не ўключала гарнізону горада Менску. Зрэшты, на далейшае пашырэнне шэрагаў волі народу мне не хапіла грошай. Ад Н я атрымаў таксама 2 чыстыя бланкі пасведчанняў, выдадзеных штабам 8 ПД. Адзін я выкарыстаў. На зваротным шляху на вакзале ў Бярэзіне я даведаўся, што там знаходзіцца камполк грываў.
Я ўбачыў, што ён гаворыць з нейкім краскомам вышэйшага рангу. Наблізіўшыся да іх і удаючы, што чытаю красную звезду, я падслухаў частку размовы. Я мяркую, што яна вельмі важная і перадаю яе тут, наколькі памятаю. Грываў. Рэарганізацыя Чырвонай арміі ў дадзены момант немагчымая. Краском. Я дакладна гэта ведаю. Праект уже распрацаваны. Але яго трымаюць у таямніцы. Грываў. А чыя ідэя? Мусіць глаўверха? Краском. Так, Каменева. Грываў. Найгоршае, калі такія тэарэтыкі ад Маркса і Каўцкага ўлазяць у вайсковыя справы. Трэба спачатку ўзмацніць армію, паставіць на ногі, добра забяспечыць, а не наводзіць хаос, але я ў гэта не веру. Чарговая качка. Краском. Нічога падобнага. Абсалютна пэўная рэч. Зрэшты, скажу вам пад сакрэтам. Я пра гэта ведаю ад Алексея Михайловича Якуца. Грываў. Ага? Гэта сакратар паязной канцылярыі Лёвы? Краском. Менавіта, але гэта таямніца. Грываў. Што ж гэта за таямніца, калі ўжо і мы ведаем? Краском. Мы ведаем, а апроч нас у 5-м корпусе ніхто не ведае. Грываў. А калі гэта можа пачацца? Краском. Мяркую не раней за пачатак наступнага году. Далей я не мог падслухоўваць, бо баяўся звярнуць на сябе іхнюю увагу. 14 красавіка я вярнуўся ў Менск і вечарам вырушыў з месца да мяжы. Перайшоў яе на адцінку Кучкуноў, толькі 16 красавіка, бо не ведаў мясцінаў і заблукаў. На памежжы мяне абстралялі, але я здолеў уцячы. Прашу выдаць мне на наступнае заданне аўтаматычны пісталет. Я пераканаўся, што пераходзіць мяжу і памежную зону без зброі вельмі небяспечна. Інфарматар Н робіць вельмі добрае ўражанне. Настроены рашуча і мяркую, што з ягонай дапамогай мне ўдасца знайсці іншых інфарматараў, краскомаў. У штабе 8-й ПД, а калі будзе трэба, то і ў 4-й ПД. Магчыма, ён укажа мне адпаведнага інфарматара, які мае доступ да мабілізацыйных планаў, дыслакацыйных мапаў, а таксама дакументаў аб узбраенні, настроях салдатаў, вышкаленні і адміністрацыі. Упэўнены, што маючы больш грошай, неўзабаве здолею правесці больш маштабную выведку. Я пераканаўся, што ў цяперашніх варунках у савецкай арміі ёсць шмат незадаволеных уладамі, расчараваных і пакрыўджаных, што стварае прыдатны матэрыял для працы на шкоду саветам. Да гэтага далучаю спіс краскомаў 8-й ПД. Это першае. Другое. 2 загады камандзіра 8-й ПД Розана. 3. 6 загадаў камандзіра 21-га ПП Грыбава. 4. 2 блянкі пасведчанняў, выдадзеных штабамі 8-й ПД. Адзін з іх выкарыстаны. Агент 13Б.